прывітанне, першы гікаўскі, зноў у гэтай студыі віртуальнай. Вось, Вадзімчыку таксама прывітанне, яго з намі той другі Віталь. Вось, нехта у каментарах напісаў пра тое, што а ці можна разгарнуць неяк Вадзіма, каб ён глядзеў тыпу атрымліваецца у мой бок і разворачвай обратно. І так. Вось, калі вы глядзіце відэаверсію, з вами гэта нічога для вас не зменіцца. Вось, таму што стабільна ў гэтай меры фінансавы крызіс і першы гікаўскі, які калі-небудзь да выйдзе. Можете падтрымаць нас на патрыёне Віталя, на патрыёне Александра, можете яшчэ занесці на першы гікаўскі. Так. Ось, трэба яшчэ на кого-нибудь патрыён стварыць. У тебе ёсць абмежаваны патрыён? Не, але можна стварыць. Можна. Блядь, інша можна, но туды контент трэба рабіць, атрымліваецца. Навошта? Ну ты просто за гэта, на за прыгожыя вочы. На Баймі кофе, так. Слухай, так, трэба, слухайце, давай откроем гэта Баймі кофе. На кожнага, блядь. Зробім на частку для патрыёна Баймі кофе, зробім на асноўную частку Баймі кофе. Потым зробім на тебе Баймі кофе і на мяне Баймі кофе. І памрэм просто ад арытміі. А калі ніхто не будзе закидывать грошы, то будзем ныць аб тым, што мы не падтрымліваем беларускі контент. Ну так. Гэта ж херня тое, што скасавалі фінансаванне для я так і не паслухаў. Я слухайце медыяжабу. Так я таксама яшчэ не паслухаў гэты выпуск. Я апошні не паслухаў, бо яны на Івашкевіч на Spotify яго не запампаваў. Ось. Так. А калі я прыйшоў, я такі: а дзе? Ён такі: нема. Ну, дык... Я такі: ну добра, тады памру. Як казаў вялікі ці вялікая фраза, якую ты цытуеш, і ты ўжо заебаў з ёй адказваць у каментарах у твітары каму-небудзь, што няхай за прагляду зарабляюць. Вось. Мне ў гэтай якасці падабаецца наш YouTube, потому што у нас YouTube реально сапраўды час ад часу паходзіць на гетта. Маргіналы. Так, а там просто 200 праглядаў на роліку, 7 каментароў, вось, і гэтыя каментары прадаю крэк. Typical беларускі падкаст пра гульні, тэхналогіі, фільмы і ўсю хуйню. Вось што, гэты тыдзень даволі шмат навінаў нам прынёс. Вось, таму я думаю, што мы можам паціху пачынаць. Вось, і... Паціху. Так, з першай рубрыкі. Па-першае, на гэтым тыдні OpenAI выпусціла версію, якая называецца O3 Mini High. Вось, і, бля, канечне, з назвамі ў іх, як у Nintendo. New Nintendo 2DS XL. Ось, а я не разумею, а чаму, ну, типу, O3, O1, яка, ну, типу, адкуль такі неймінг з'яўляецца? Я не ведаю, гэта, калі ласачка, не да нас, вось існуе АЕ-падкаст, вось туды можна прыйсці ў каментары і спытаць у Віці Барада, адкажы, калі ласка. Барады, да, чаму яны так клічуцца, мы ў гэтым ніхуя не разумеем, вось. Фішка ў тым, што гэта аналітычная мадэль, якая мае доступ у інтэрнэт. Гэта першае, то бок яна можа там займацца факт-чекінгам, збіраць дадзеныя нейкія. Які да гэтага? Аб'ядноўваць іх, і пры гэтым яна працуе больш-менш хутка, то бок там мяне на складаную задачу, а у мяне тыпу задача была такая даволі ідыоцкая, быў маркетынгавы тэкст, які быў вельмі аграменны, і яго было трэба скараціць нармальна скараціць да там 2 слоў. Не да 2 слоў, да 300 слоў з 1500, каб ты разумеў. Вось, і нармальна праз 3 ітарацыі мы зрабілі тое, што мне дакладна было патрэбна. Вось. Яна умее наверх яшчэ і з малюнкамі працаваць, але пры гэтым вось дзікая хуйня ў тым, што туды нельга прыатачыць нейкія файлы, то бок нельга ёй там скарміць нешта. Вось я звычайна, калі раблю шоу-ноты зараз, я заходжу ў наш тэлеграм-канал, і я экспартую проста у JS файл усе апошнія навіны там умоўна за 7-10 дзён.
Вось, і было б ахуенна, калі б я ёй гэты JSON файл просто падсоўваю, і яна мне з яе робіць шоу-ноты, але пакуль ніхера, але ці што можна просто скапіраваць усё, што ёсць унутры файла і даслаць просто тэкстам ёй нармальна. Давай я зраблю, як на мінулым падкасце пра гэтага відэа, ну, тое, што мы абмяркоўвалі, што няма відэа ў Еўропе у ChatGPT. Так. Вось, так от ремені хай, карацей, бля, уяві сабе, што незручна файлы нельга скармліваць ёй. Пиздец, можа з'явіцца. Калі хто не зразумеў. Так. Трэба растлумачыць жарт. Калі хто не зразумеў, у мінулым... У мінулым падкасце я пачаў ныць аб тым, што няма відэа-версіі чата GPT. Бо ў Амерыцы ён ёсць, тыпу там урубаеш камеру, і ён усё бачыць у цябе, а ў Еўропе няма. Як толькі мы скончылі гэты падкаст, праз гадзіны-две гэта абнова з'явілася ў Еўропе. Так, у гэты же вечар я просто заходжу, і оно такі ёсць. А ты ёй пакарыстаўся хутчэй за ўсё, што скажаш? Я ёй не карыстаўся. Я ёй карыстаўся, я пры дапамозе экран чыню. Ну, вось для гэтага вельмі моцна дапамагае, ці што я яшчэ і калі ходзіш у краму, вось, ты, магчыма, нашай беларускай частцы аўдыторыі гэта не зразумела, але калі ты жывеш у краіне, мову якой ты не ведаеш, ты прыходзіш у краму і ты арыентуешся на тое, я зараз так заскуюць. Ой, бля. Ну ладно. Не, ну распавядай. Цябе ж не мяне. Ну так, ты час ад часу тупіш, таму што, напрыклад, табе трэба, там, не ведаю, віно табе трэба набыць, і трэба, каб яно было сухім. Але там не напісана, напрыклад, dry wine, там напісана што-небудзь типа Ахтунг спирдоль. Вось. І вельмі дапамагае. Вось. Таму... Там напісана спирдалі на Украіну, блядь. Ці до Украіны. Вось, што яшчэ здарылася? Здарылася тое, што сам Сэм Альтман, свяціла вось гэтага свету, прызнаў, што кампанія апынулася не на тым баку гісторыі. Але ён гэта кажа не пра тое, што зараз тварыцца з OpenAI, а тое, што мадэлька-то не open-source-ная. Разглядаецца публікацыя частцы кода, вось, нейкіх вагаў і навуковых прац, але гэта не з'яўляецца прыярытэтам для кампаній. Вось, гэтая навіна, першае, што ў мяне прыйшло ў галаву, гэта вось ілюстрацыя фразы «і рыбку съесть, і нахуй съесть». Вось, то бок, ён такі... Ну, Сэм Альтман любитель нахуй. Так. Ён такі, ну, можа, мы яе, канешне, і зробім open-source, але гэта не наш прыярытэт. Вось, таму... Але вось там дипсік ёсць. Так, вось. Але вось, там, ведаеце, міма часам наш Отрі Міні-Хай усталяваў гістарычны мінімум па памылках, і у нас, тыпу, усяго 0,8% галюцинацый. Вось, я пра гэта крыху болей пачытаў, і там... Смысловых. Там просто фішка ў тым, што насамрэч ацэнка колькасці галюцинацый, яна праводзіцца ў большасці сваёй іншай нейрасеткай. Вось. І тыпу, там бываюць такія моменты, што нават сама нейрасетка, якая правярае нейрасеть на галюцинацыі, сама пачынае галюцинировать. Вось. І там, короче, як на пяргалі, павінен побач сядзець аператар. Гэта калі ты аб'ебашу драксітара. Вось, ці ты сядзіш на гэтым, на пяргалі, вось, каля машыны, і табе трэба націскаць одну кнопку, калі яна спыняецца. Вось, прыблізна тое ж самае, такая галюцинацыя. Бля, так гэта ж моя праца. Ну, дакладна. Вось. Ой, бля. І, слухай, мені падаецца, яны зараз не будуць ніякага эпізоду рабіць. Ты шо, бля, ну, ты шо? Яны з LLM-кай праебаліся. Ну, але, слухай, дипсіка яны схлусілі, калі што, пра кошты распрацоўкі сваёй нейронкі. Ну, то так. Бо яны вельмі моцна яго занізілі. Вельмі моцна. Ну, канешне. Адзіная штука, калі сказаць, што ў цябе меней, гэта лепш. Калі справа датычыцца грошай.
DeepSeek набірае неверагодную папулярнасць, і яна набірае неверагодную папулярнасць нават там, дзе ты не думаў, што яна павінна набіраць неверагодную папулярнасць. Там, типу, там топ-1 аплікацыя ў амерыканскім App Store. Калі ведаеш, вось там ёсць навіны пра тое, што там DeepSeek гэта топ-1 аплікацыя ў расійскім App Store. Там зразумела, таму што нічога няма. Ну, они, типу, не могуць карыстацца сервісам ChatGPT, таму што ім трэба там в амерыканскі VPN, яшчэ нешта, дэмакраты, можа быць, ці нешта такое. Вывесці войска? Можа, да. Типу, навошта, калі існуе? Да, існуе DeepSeek, навошта выводзіць? Ну, так вось. Блять, колькі нам прилетит. Пиздец. Нешта, блядь, спачатку самага пачалі накидываць. Такое сабе. Добра. Типу, ведаеш, на усім вось гэтым параўнанні, типу, што адбываецца, Google, у якога слоган быў «Don't be evil». Не будь злыднем. Вось. Яны цяпер афіцыйна... Бо мы тебе заб'ем. Да, яны цяпер афіцыйна пачалі распрацоўваць ваенныя і сачыльныя сістэмы з дапамогай шыі. Вось. Кампанія у сваіх унутраных дакументах прыбрала абмежаванне на выкарыстанне AI у абарончай сферы. Вось. Таму, мне здаецца, Google зараз, ведаеш гэта, USAID адключылі ад беларускіх медыа, але аддалі гэтыя грошы Гуглу на распрацоўку просто зброі ваеннай. Майка Агерика. Ну так. Грета Гейн. Ну, слухай, памятаеш гэтую гісторыю аб тым, як пры тэсціроўке дрона з штучным інтэлектам дрон палічыў пункт кіравання ім нейкай, ну, типу, памылкай, бо яны перашкаджаюць выкананню яго планаў. І ён просто расстраляў пункт кіравання ім. Бля, было пахуенна, калі б узялі дрон Шахет, вось, і дрон Шахет падумаў, так я ж, блядь, нахуй оно мне, я жыць хачу. І ведаеш, ён просто съебаўся на пальму ды Майорку, дрон сядзіць з гэтымі, з дзяўчынамі, побач коктейлі, і такі в пизду. Не, дрон Шахет, ён бы все равно выбухнул. Што яшчэ раз? Дрон Шахет, ён бы все равно выбухнул. Я ж Шахет. Ну, так я кажу, што калі бы у яго... Але ведаш на тым пункце, дзе яго запускаюць. Дык не даставайся ты ж нікому, сука. Вось. Таму вось так. Ілон Маск патрапіў на вокладку Time. Вось. І вокладка Time выглядае, типу, Ілон Маск сядзіць за прэзідэнцкім сталом у прэзідэнцкім крэсле, побач гэтыя сцягі ЗША стаяць. Вось. Я калі гэта запосціў у першай гікаўскай, мяне адразу паправілі пра тое, што ён не можа стаць амерыканскім прэзідэнтам, таму што ён нарадзіўся не ў Амерыцы, а ён туды прыехаў і ў выніку атрымаў грамадзянства. Але яго дэпартуюць. Але так-то, ну, я не ведаю, можа вы пра такое не слыхалі, магчыма, час ад часу нехта перапісвае канстытуцыі. Вось. Час ад часу не за законам. Я ў гэтым не ўпэўнены, я толькі чуў гэты чуткі, што падобныя абмежаванні могуць здымацца, калі ў цябе вельмі шмат улады. Вось. Зараз Маск, ён кантралюе амерыканскі дэпартамент, які скрачэнне яго догі, тое ж самае, як і у яго всратай крыптавалюты. І гэты дэпартамент займаецца тым, што проста кашмарыць усіх, і тое, што зараз адбываецца з рознымі галінамі амерыканскай улады, гэта выглядае, ведаеш, як карпаратыўны рэйдерскі захоп. Таму што яны прыйшлі, вось, напрыклад, вось тое, што спынілася у беларускіх медыа, USAID, гэта чыста дзейнасць Ілона Маска, таму што догі прыйшлі ў офісы, вось, яны забралі, ім не перадалі кантроль, а яны забралі кантроль над усёй справай вытворчасцю, у тым ліку электроннай. Вось, яны адправілі усе кіруючыя пасады ў вакацыі, якія не аплачваюцца. Вось, цалкам спынілі ўсю дзейнасць, і зараз, вось, там, напрыклад, адна з апошніх навін, яны у ФБР
прыйшлі і ФБР у ЦРУ, прабачце. Вось, і у выніку скасавалі усе дамовы з новымі людзьмі, якія набіраліся ў ЦРУ, таму што яны павінны адпавядаць новаму інфармацыйнаму курсу Амерыкі. То бок, ну, тыпу, я не ведаю, што, як гэта назваць, ну, вось мы даволі блізка знаходзімся, ну, не мы, Амерыка даволі блізка знаходзіцца да таго, што Паша Лібер называў, гэта не лічбавая краіна, гэта ён распавядаў проста пра тое, што хутка у нас хутчэй за ўсё будзе паспорт Гугла, паспорт Тэслы, паспорт Эпла і гэтак далей, і гэтак далей. Вось. У прынцыпе, вось, яно ўжо прыйшло ва ўладу і нешта такое пачынаецца. Яно. Так. Вось, таму увесь гэты вельмі моцны ўплыў, вось, ён, канешне, вельмі жорстка пужае. Таму што, калі чалавек... Вар'ят. Вельмі мала чаго разумеючы ў палітыцы, ён прыходзіць і пачынае граміць, ну, паўнавартасныя, ведаеш, такія крылы галін улады, ён, ну... А яшчэ ён сядзіць на наркотыках, тыпу. І сябруе з Канье Уэстам, які учора сказаў, што адзін вусаты чалавек вельмі-вельмі добры, і ён яму пакланяецца. Ты не глядзеў заяву Канье Уэста. Ён учора 6 гадзін запар просто хуярыў у Твиттер твіты капсам, вось, і ён там пісаў на свае улюблёныя тэмы наконт таго, што ён нацыст, і гэта сапраўды так, што, тыпу, ну, кароче, у чувака чарговая манія, дзед зноў не п'е таблеткі, вось, ён жа адмовіўся ад тэрапіі каля 2 ці 3 год таму. Вось, якраз вось ён ад яе адмовіўся, і з'явілася відэа, як яму смактаюць струк, калі ён плыве на гандоле у гэтым, боже мой, у Італіі. Вось. То прыблізна ў адзін і той же час. Шо, Apple вырашыла, што нам не трэба вашы танныя акуляры, AR. Ты ведаеш, што мне адразу уявілася стаіць гэты Тім Кук з VR-ом. Ты, да нахуй, нам ваш VR нахуй не нужен. Жылі без яго. Вось, карацей, яны замест гэтага проста будуць засяроджаны на Vision Pro. Vision Pro нам трэба. Абавязкова за $3,500, чаму бы і не. Так, пры тым, што на ім зараз просто фізічна нехуй рабіць. Тыпу, там няма ні аплікацыі, нічога. Гэта просто iPad у вас на башке. YouTube можна паглядзець. YouTube можна паглядзець, купіў сабе Oculus Quest 2 за 170 евро зараз. І... Я купіў сабе телефон, з яго яшчэ і пазваніць можа. Пайшоў на 100 евро, накупіў сабе кніг. На ўвесь год хопіць. А YouTube? Да чаго ён тут? Ну так. Мае спрачанне на гэтым усё. Ну, можна біяграфіі нейкіх блогераў набыць. Я, наадварот, думаў наконт Apple, што яны пайдуць у распрацоўку больш танных прадуктаў у сферы AR. Мне падаецца, што яны будуць проста намагацца зрабіць Vision Pro больш танным. Ці яны пайдуць на супрацоўніцтва з Meta. З Гуглом. Ну што, ну Google вось недавно паказаў Android XR, ці як он называецца, кароче, сістэма, якая працуе ў дадатковай рэальнасці. Android цалкам адаптаваны под усю гэтую рэальнасць змешаную. І яно вельмі моцна інтэрфейсамі нагадвае тое, што рабілі Apple. Гэта вельмі моцна не нагадвае тое, што рабіла Facebook у гэтым баку. Таму я хер ведаю. Вось у мяне ёсць сярод знаёмых людзей, якія набылі сабе там Oculus Quest 3. І усе гульні ў дадатковай рэальнасці і там аплікацыю дадатковай рэальнасці, гэта прышпіл, каб пагуляцца 2-3 гадзіны. Гэта незручна насіць у сябе на галаве. Ну, не, слухай, з Meta Quest 3 нашмат лепей, чым з Meta Quest 2. Ты там супакойна можаш там і 2, і 3, і... Ну, болей, чым за 3 гадзіны ты ўсё роўна не пасядзіш у ім, ён проста разладуецца вельмі хутка. Я яшчэ раз скажу, што у мяне зараз спадзяванне ў гэтым плане толькі на Facebook, таму што ў Facebook існуе Meta Quest 2, Meta Quest 3 і 3S. Гэта вельмі танныя платформы для распрацоўшчыкаў, каб там эксперыментаваць. Meta Quest 2 яны прыпынылі стопнулі вытворчасць іх.
Так, я ведаю, але І зараз, наколькі я пам'ятаю, я не про тое. Я распрадаюць трэцю. Я про тое, што ты інді-распрацоўшчык. У цябе ёсць нейкая ідэя. Ты можаш пайсці сабе набыць MetaQuest 2, MetaQuest 3, 3S, усё што заўгодна і пачаць распрацоўваць там, таму што гэта даволі танна, гэта не DevKit там умоўна эплоўскі. Нават вось ты набываеш сабе Vision Pro, гэта 3500 евро. Вось. За 3500 евро ты можаш сабе, не ведаю, набыць MacBook для распрацоўкі і MetaQuest 3. Вось. Блядь. Таму уваход у распрацоўку для непасрэдных распрацоўшчыкаў, а большасць сервісаў такіх яна з'яўляецца у большасці сваёй ад аматараў. Таму што калі ўспомніць там не ведаю Symbian ці Xbox, напрыклад. Вось Xbox 360 прашылі, з'явіўся фрыстайл, і на фрыстайле з'явіўся Xbox Player. Вось. І на гэты Xbox Player ператварыўся ў кодзе. Самую, ахуенную медыастанцыю, якая толькі існуе для таго, каб паглядзець фільм. Ну так. Кароче, я на гэта ўсё гляджу так, што хутчэй за ўсё ж такі мета, і яны вось зараз у іх ёсць вось гэтыя даволі маленькія акуляры дадатковай рэальнасці, якія па іх словах каштуюць 10 евро. Але мне здаецца, што яны ўсё ж такі зразумеюць, як гэта зрабіць танней. Магчыма і не. Вось, сярод навінаў, так, ведаеш, вельмі хутка праскальзнула тое, што Spotify стаў упершыню прыбытковым. Што мяне здзівіла, дарэчы, бо я думаў, ён заўсёды. Ён ніколі не быў. Spotify фішку ў тым, што ён жа з'явіўся першапачаткова як амаль пірацкі сервіс, які проста нагнуў усіх дыстрыб'ютараў тым, што у нас усё роўна будуць слухаць музыку людзі. Таму прыходзьце і размяшчайце. Скажыце гэта літоўцам. Ну, не, слухай, тут зараз нашмат усё лепей, нібыта, чым там умоўна 2 гады таму. Тыпу, больш людзей пачало карыстацца Spotify праз тое, што мясцовыя аператары, калі ты набываеш у іх просто пакеты, яны табе дадаюць Spotify як падпіску просто. 2 гады таму. Калі ты пачаў карыстацца Spotify? Я пачаў скарыстацца Spotify у 2018, мне здаецца. А да Spotify я карыстаўся Яндекс.Музыкай. Вінампам. Не, Вінамп гэта рэальна даўно было. Рэальна даўно. Ну вось, а ў Літву Spotify у 2013 прыйшоў. Я апошні раз спампоўваў флакі музыкі для таго, каб запісваць іх на японскія касеткі. Гэта польская зупа? Што? Польская зупа? Што польская зупа? Флякі. Бля. Жарт для польска-беларускай часткі аўдыторыі. Так. Вось, флакі гэтага ўсяго я запісваў на касеты, і не тое, каб я вось непасрэдна гэтыя флакі слухаю, я потым слухаю хутчэй касеты просто на гэтых на розную вось такую хуйню, якую можна з сабой насіць. Вось, таму што дома можна было яшчэ больш раз'ебна гэта ўсё паслухаць. Таму вось неяк так. Нечакана. Ну да, але слухай, калі паглядзець, вось у іх жа даход агульны за 24 год склаў 13,2 мільярды, а прыбытак пры гэтым гэта 166 мільёнаў. Выкінь заробкі, выкінь арэнды офісаў і ўсяго гэтага гаўна. Вось, не так то і шмат яны зарабілі, каб сабе пакласці ў карман. Топ-менеджмент у Spotify, хутчэй за ўсё, яны 100% доларавыя мільянеры, але пры гэтым... А дагэтуль яны ў 0 працавалі? Яны дагэтуль у мінус працавалі. Так а як яны заробкі плацілі? Ну, яны ж атрымлівалі, па-першае, у іх былі інвестары, вось, якія ўкладаліся ў гэтую ўсё. А тут жа тэма якая, што сервіс, які непрыбытковы доўгі час, ён хутчэй за ўсё непрыбытковы праз тое, што яны там, напрыклад, робяць вельмі танную падпіску, каб вельмі шмат народу прыйшло, і умоўна ў Spotify у іх з'явіліся любімыя плейлісты, любімыя выканаўцы, за якімі яны сачаць, і гэтак далей, і гэтак далей. Гэта эфект Uber. Uber быў піздос якім танным.
і яны давалі нармальны працэнт даволі вялікі першапачатковы для кіроўцаў, якія ў ім працуюць. Але як толькі яны захапілі рынок, яны спачатку паднялі кошт для звычайных людзей, а пасля гэтага яны яшчэ і абрэзалі тыя заробкі, якія яны выплачвалі кіроўцам. І кіроўцы там таго ж самага Uber, Болта, яны зараз працуюць за вельмі нізкі працэнт, пры гэтым вы сервису плаціце рэальна шмат грошай. Ты вспомні просто апошнюю поездку на таксі. Колькі ты за яе аддаў? 10 евро. 10 евро. А колькі ты за яе аддаваў, калі прыехаў у Вільню? 9. Просто раз'ебаў. У мяне самы звычайны шлях это на працу паехаць, тому што вось я прыязджаю на працу, калі я там прачнуўся даволі позна, пакуль там расхістаўся, пакуль папіў кавы, я ўжо, напрыклад, спыняюся, я выкліківаю сабе таксоўку. Раней яна мне каштавала у час пік 6,5 евро, зараз у гэты же самы час яна можа супакойна каштаваць 12. Струк ведаю. Адзін і той же час, і тады я таксама ездзіў па падвышанаму тарыфу. Таму калісьці тут у Вільні была танная таксоўка. Калісьці, але пра гэта можна забыць. Дарэчы, у Вільні ёсць такі сервіс Форус, які альтэрнатыва Болту. Вось, я яго неяк усталёваў, але потым выдаліў. Ну, там такая сістэма, што тыпу ты паказваеш, ну, ты пішаш, за колькі грошай ты хочаш, каб цябе давезлі, і аукцыён. Так. І кіроўца можа згадзіцца ці можа прапанаваць сваю суму. І вы з ім можаце дамовіцца. Таму хер яго ведае. Вось. Гэта як быў у Амерыцы, мне падаецца, адна мацоўня, яны перад Новым годам знізілі кошты на абанементы на там 70%. І ў іх набылі гэтыя абанементы больш за 1000 чалавек. Але прыкол у тым, што гэтыя 1000 чалавек туды не ходзіць. Да, слухай, гэта... Яны зарабілі вельмі шмат на гэтым, прычым гэта была падпіска. Тут таксама такое ж. Так. Ты ж па падпісцы хутчэй за ўсё ходзіш у залю. Наколькі ты браў? На год там мінімум? У мяне мінімум на год, так. Ну вось, таму... А калі ты вырашыш не хадзіць ці не плаціць? Я магу сказаць ім аб адмене падпіскі за 30 дзён. То бок гэта літаральна прапісана ў правілах. Тое, што калі я хочу прыпыніць дзеянне падпіскі, я просто пішу ім за 30 дзён, кажу так і так, вось, з такога-то я перастаю хадзіць, яны такія, добра, вось, адмяняем вашу падпіску. Бо, напрыклад, я глядзеў водгукі на Google мапах. Ну так. І большая частка вось адзнак нізкіх, тыпу там 2-3 единица за тое, што я плаціў месяц, прахадзіў месяц, перастаў хадзіць, а ў мяне праз месяц яшчэ патрабавалі зняць. Ну так. Типа, што гэта за гаўно? А там, тыпу, літаральна ў правілах прапісана, што вось у вас падпіска ідзе на год. Вы павінны плаціць кожны... Але ўсё роўна, гэта, ведаеш, такі петушыная херня, як па мне, таму што ўсё роўна заганяеш людзей у кабалу. Але хто табе перашкаджае напісаць ім? Ну, слухай, а хто перашкаджае Spotify, напрыклад, у дамову заключыць тое, што калі вы з намі заключаецеся, то мінімум на год. А каб вось перад тым, як скасаваць падпіску, табе трэба за 30 дзён напісаць на спецыйную пошту. Не, давай, хуйню не несі. Тыпу, гэта ў цябе працуе толькі ў адзін бок. Так. Ось, ніякі сервіс не павінен браць з табе плату і заганяць цябе ў кабалу на год. Па-першае, нам хапае банкаў. Давайте вось так глядзець. Тыпу, ёсць растэрміноўкі, крэдыты, вось усё гэта вось для дарослых. А у астатняе, я калі хачу хадзіць у мацоўню, я не хачу думаць пра тое, што калі праз месяц у мяне можа нешта змяніцца, а ў мяне можа нешта змяніцца, не ведаю, з працы зволяць, блядь, машына саб'е, забухаю, блядь, усё што заўгодна. Я не хачу думаць пра тое, што я буду павінен тарчаць камусьці грошай. Гэта ненармальна. Не, ты можаш набываць без гэтага, без гадавога абанементу. Можна бываць на месяц, але ён крыху больш даражэйшы. Так, на 50%. Ну, слухай, калі... А час ад часу і на 100%. Ну, ось я плачу 22 евро на месяц, а на месяц звычайны каштуе 34, мне падаецца. 50% атрымліваецца. Бля, да ты на сігареты больш марнуеш на месяц.
Не, я марную 10 на, можа, каля 10 еўра. Адна банка жыжы. Жыжа зараз не каштуе 10 евро ў Вільні, блядь, дзядзька. Жыжа зараз каштуе 10 еўра, калі ты яе набываеш у вейп-шопе, а калі ты набываеш яе ў звычайнай краме, яна каштуе 15 еўра. 15 еўра за жыжу, ахуеть. Дзе мы спыніліся? Я не разумею. Мы дзесьці не туда павярнулі. Не туды мы з'язджалі. Ну, вось. Вось. Па адчуваннях зараз па коштам у Вільні, я не ведаю, як у вас, у мяне просто, тыпу, мне здаецца, усе рахункі выраслі на 50%. Для мяне нічога не змянілася. Ну, можа, я прахерую, можа, для мяне нешта такое. Апошняя тэхналагічная навіна у нас на сёння, гэта пра тое, што Nintendo не дапусціць дэфіцыту Nintendo Switch 2. Вось кампанія абяцае, што новыя кансолі будуць у дастатковай колькасці, каб пазбегнуць спекулянтаў. Але мы ведаем, як гэта працуе ў Nintendo. Хутчэй за ўсё ніхера такога не будзе, і першыя там умоўна 2-3-4 месяцы мы будзем бачыць другія свічы на eBay за 1500 еўра, таму што іх нідзе не будзе прадавацца. Ну яны ж кажуць, што яны рыхтуюць 20 мільёнаў. Так же сама казалі пра PlayStation 5. Так же сама казалі пра Xbox. Вось, дарэчы, з Xbox, як мне здаецца, праблем не было. Вось Xbox заўжды прадаваўся нармальна, просто нікаму на халеру не быў патрэбны той момант. Ну, не ведаю, слухай, у мяне ёсць нейкі такі давер да Великай Н. Не ведаю. Зараз давяраць тэхналагічнай кампаніі з якой-небудзь галіны, гэта не з назвай Nintendo? Ну, слухай, ладно, да, Nintendo за 1838 года працуе, таму здаецца, ўсё ж такі можа быць, ну ці што, яны могуць табе зрабіць пачынка аўтамат. У выглядзе Nintendo Switch 2. Вось. Таму... Бля, яны просто тебе з картона нешта зробяць, такі, на, трымай. Лабо. Гэта картон. Так, ты задаволены? Пра Nintendo Switch усё, што хацеў сказаў, таму... Чакаем, слухайте, давайте пакуль яны вось перад тым, што скажуць, што вось мы забяспечым 20 мільёнаў штук, вось, давайте мы просто подумаем про то, что Nintendo яшчэ не показала нормально ніводнай гульні для Nintendo Switch 2. Вы спачатку покажите, нахуя мне яе набываць на старце? Ну, слухай, яны ж зараз ездзяць з гэтымі канферэнцыямі. Так. Можа, яны там нешта не паказваюць, табе просто не распавядаюць. Закрытая, не, я маю на увазе, я покупнік. Не тыя, каму яны паказваюць, што яны не пакупнікі. Ты пакупнік, блядь. Ты яе збіраешься набываць просто на знижкі. Яшчэ раз скажу, мне не показалі нічога такога на дадзены момант. Тыя, хто на каго разлічаны гэтыя продажы кансолю, яны ўжо сядзяць, блядь, з мышкай на кнопкі, блядь, замовіць. Думаеш? Я ўпэўнены ў гэтым. Бля, ну ладно. Паглядзім, мне трэба, каб мне паказалі гульні, мне трэба каб паказалі. Яны, вось, дарэчы, там же даўно быў збег з гэтых, боже, як она называецца, быў збег пра тое, што яны выкарыстоўваюць тэхналогію мышкі ў адным з джойконаў. То бок ты, тыпу, адсоединяешь джойкон, ставіш яго просто на стол, і там паколькі ёсць лазер, ты можаш клікаць і, тыпу, абіраць, ну, тыпу, вось такая абрэзаная мышка будзе. Вось, калі ласачка, можна вось болей такіх рэчэй, вось, мы ведаем, што гэтыя тэхналогіі прысутнічаюць на дадзены момант у свічы, але мы пры гэтым не ведаем, нахера яна. Мы ведаем, што ў док-станцыі будзе ўбудаваны нейкі умоўны там даволі лёгкі Android, каб глядзець Ютубы, глядзець Netflix, але пры гэтым не ўстаўляць Switch у станцыю. Вось. Калі ласачка, можна мне вось крыху больш пра гэта, пра экасістэму, можна ці мне можна, калі ласка, распавесці, вы хутчэй за ўсё будзеце запускаць нейкі падпісачны сервіс, вот што будзе ў ім, таму што вось там онлайн. Nintendo Switch Online, ён нахуй не патрэбна, акрамя онлайну. Тыпу, вось у Animal Crossing пабегаць, так. Але вось тое, што вы да яго дадаеце там рэтра-гульні, ўсё вось гэта, я разумею, у гэтага ёсць аўдыторыя, але гэта цалкам не для мяне. Вось мне прасцей не набываць онлайн на Nintendo Switch, як і падпіску і Game Pass. Ты за Game Pass зараз плаціш? Пакуль што не. Я чакаю, пакуль выйдзе Kingdom Come 2 у Game Pass.
Evout. Evout. Ну так. Вось. Там, дарэчы, Microsoft крыху гэта вырашыла, што тое ж самае рабіць, што яны рабілі з астатнімі сваімі эксклюзівамі, то бок не даваць на іх рэкламу ніякай. Вось, трэба нешта вырашаць, і рэклама Avowed зараз пачалася круціцца. Я быў у топа-цэнтрасе, і ў топа-цэнтрасе на тэлевізарах Samsung, якія проста падлучаны, ведаеш, да вось дэма гэтага рэжыму ў краме. Вось яны круцяць трэйлеры Avowed. І там напісана, што тыпу даступна ў Game Pass. Вось, таму магчыма, яны замаўлялі і на Таймс-скверы рэкламу і гэтак далей. Але саміх Xbox у топа-цэнтрасе няма. Ну, наконт гэтага я не ведаю. Я ведаю, што я просто здзівіўся, пайшоў гугліць і ў выніку прачытаў пра тое, што яны заключылі дамову з Samsung, і вось зараз праз сервісы Samsung паказваюць гэтую рэкламу. Таму ў гэтым плане яны малодцы. Вось, на гэтым тыдні EA выпусціла рэ-рэлізы Sims 1 і Sims 2. Нечакана мы не так давно даведаліся, што ў гэтай гульні ёсць сюжэт. У іх лор там нейкі. Так. І там тыпу там прям Twin Peaks, калі цікава, можете пачытаць у нашым канале. У каментарах там дзесьці. Вось. Поспехаў знайсці. Так. Вось, выпускалі з усімі 3-4 сотнямі DLC, якія існуюць для гэтых гулень. Вось, але, ну, тыпу, EA не была б EA, калі б яны не абасраліся і гульні ўвогуле запускаліся. Вось. Тебе просто вось 25 год серый твоих гульняў, а ты настолькі на отъебись гэта ўсё выпускаеш? Так, гэта, канешне, маленькая інды-кампанія EA. Маленькая інды-кампанія EA. Гульні нахер вылетаюць, інтэрфейс нахер паламаны, кат-сцэны нахер адсутнічаюць. Там уся будова просто знікае ў адзін момант. Так. І праблемы з сейвамі, праблемы з загрузкамі сейваў, праблемы з тым, што ў цябе просто знікае прагрэс і гэтак далей. Вось. Таму, калі вы хацелі пагуляць у The Sims 1 і 2, то лепей гэта каляшка на торрент, з памповым, гэта з патчамі. Не, блядь, чакайце і ды і ўсё. Я не ведаю. Магчыма, калі яны гэта выправяць, калі яны просто не заб'юць на гэта чэлендж. Што EA, што Ubisoft, гэта вось у мяне... Бля, ну ты просто адзін труп, а другі старык. Ну так. Ну, гэта вось, калі я чытаю навіны пра тое, што EA зарабіла нешта, ці Ubisoft зарабіла нешта, я далей, блядь, чакаю, што они дзесьці абасраліся. І мне ўжо няма ніякіх вось спадзяванняў на тое, што яны сапраўды нешта робяць. Кампаніі, якія цалкам згубілі свой крэдыт даверы. Ну так, стрит крэдыбіліці на нуле. Вось літаральна тое, што ты кажаш, гэта вось там тыпу Ubisoft. Яны вось зараз там з Assassin's Creed Shadows працуюць, і у іх ідзе маркетынгавая кампанія, дзе яны паказваюць і геймплейныя механікі, і не геймплейныя механікі. Вось. Яны там вырашылі, што самае, што найлепшае, што можна паказаць у гульні, там тыпу не цепочку сайт-квестаў, некія механікі, не некія кінематаграфічныя, ну, трэйлеры кінематаграфічныя нахер нікому зараз не патрэбныя. Вось яны вырашылі дадаць жанчыну сумаістку. У гульне, якой яны кажуць, што яна Японію. Так, што яна тыпу рэалістычная у плане гісторыі, а нават зараз жанчыны не могуць быць сумаісткамі. Вось. Дарэчы, хто пиздец, чаму жанчына не можа быць сумаісткай? Чым праблема? Таму што у японскай рэлігіі жанчына гэта нечысты. Ну, як у большасці рэлігій, гэта ўсё. Так, гэта не таму, што мы сексісты, гэта вось у іх вось так вось спакон векоў. Так. Таму гэта рэлігія, гэта ўвогуле не павінна існаваць. Нават быў выпадак, калі сумаісту стала дрэнна, ён упаў, жанчына-медык забегла ў кола, гэта сумаісткая, і яе адтуль прагналі і пасыпалі кола соллю. Так. Ну, гэта вось было там літаральна ў 17-м годзе ці
калісьці. Ну тады ведаеш, што з гэтай кропкі зору атрымліваюць Ubisoft малайцы, яны забілі на тое, што жанчына не можа быць сумаісткай і зрабілі жанчыну сумаісткай. Дзядзька, праблема ў тым, што Ubisoft абасраліся з тым, калі яны толькі пачыналі гэтую сваю рэкламную кампанію, яны крычалі з усіх уцягоў, што у нас працуюць гісторыкі па Японіі. Ты гісторыкі па Японіі, якія самі пісалі артыкулы на гэтай, Так, божух, на на Вікіпедыі. І па гэтым жа артыкулам пасля асноўвалі лор гульні. Так, і на дадзены момант гэтага японца Ясукі, ну, японца, таго самага чарнашкурага самурая, пра якога спачатку яны планавалі зрабіць гульню, ёсць чуткі, што яны пакрысе вырезаюць контент з ім. І больш будзе ўплыў на жанчыну, вось гэтую ніндзя. Але ў той жа момант жанчына ніндзя ў Японіі феадальнай. Не, спрэчна. Карач, Дэніэля Вавры на іх няма. А яны абасруцца, я ўпэўнены на 100%. Ну, слухай, мне, магчыма, ім крыху палягчае ў тым плане, што зараз жа буйныя кампаніі вось скасоўваюць усе свае праграмы падтрымкі гендернага равенства і гэтак далей, гэтак далей. А як гэта тычыцца да гісторыі Японіі ў гульнях Ubisoft? Ну, так. Ну, карач, я не ведаю. Праблема не ў тым, што гэта павестачка. Праблема не ў тым, што... Та не, гэта не павестачка, павестачка. Я не кажу аб тым, што вось паглядзіце, яны напіхалі туды мільёны гендераў моцных жанчын. Не, яны проста абасраліся з тым, што яны проста не паважаюць іншую культуру. Вось і ўсё. Гэта просто цалкам непавага да іншай культуры. Ну, хаця, ведаеш, там нейкі чувак, амерыканскі блогер, паехаў у Японію і пачаў да людзей падходзіць і паказваць трэйлеры гэтай гульні, і ў выніку ўсе японцы сказалі, што ім похер, што гэта ніякая не культурная апрапрыяцыя, што і насраць. Ну, дядька, так, зразумела, але ж... Кароч, мне здаецца, гэта скандалы, яны існуюць толькі ў інтэрнеціку проста. Хутчэй за ўсё так, але гэтыя людзі ў інтэрнеціку і робяць продажы. Так. Ну, окей. Гэта, як ведаеш, было відэа, дзе чувак у мексіканскім касцюме, у самбрэра, у гэтай вось іх накідкі, падыходзіць да амерыканца, тыпу, як табе мой нарад? І пры гэтым, ну, ён амерыканцы, і амерыканцы такія, бля, ну, гэта непавага, тот, тыпу, гэта непрыемна, цябе б забілі, ён такі, ну, добра, ён ідзе ў мексіканскі раён у гэтым же, тыпу, касцюме, вось, і ён пытае ў мексіканца, тыпу, як і вам, і ён такі, бля, прышпільна, тыпу, заебісь, падабаецца, вось, магчыма, ну, не, тут ужо нават японцы апурыліся. Окей, так, ну, добра. Я не ведаю, што, ну, тыпу, нехта гуляе ў Assassin's Creed, нехта набывае яго. Гуляюць людзі, гуляюць. Тады добра, калі ім гэта прыносіць фан, калі ласка. Усё ж такі ў гульне павінна... У гульне павінна быць галоўная гульня. Тыпу, каб у яе было цікава гуляць. Ой, ты гэта на каго націкаеш? Пакуль я не бачу ў Assassin's Creed нічога таго, што б мяне прымусіла яго набыць. Таму дзякуй, але не. Obsidian, вось. Obsidian вярнула галоўнага сцэнарыста Fallout New Vegas. Джон Гонзалес зноў будзе працаваць у кампаніі, вось. Это дае надзею на зноў добрыя і нармальныя квесты, а не на 3000 радкоў, як гэта было зроблена ў Pillars of Eternity на один квест. Вось. Плюс Avowed выходзіць вельмі хутка, і, магчыма, Obsidian гэта будучая зорка майкрасофтаўскіх гулень, калі Avowed сапраўды гэта нешта прышпільнае і гэтак далей. Калі памятаеш, у Avowed даже быў скандал наконт таксама павестачны скандал, і іх там таксама адмянялі, але ў выніку хер яго ведае. Для мяне галоўнае, каб Avowed не была фэнтэзійнай. Вось памятаеш, яны выпускалі, як яна клічацца, божух, на... Про космос? Так. Outlords? Ой, The Outer Worlds? Да, The Outer Worlds. Вот мне галоўнае, каб гэта не быў проста The Outer Worlds, які, ну, рэальна для мяне максімальна не цікавы быў у свойму. Спрэчна. Але магчыма. Мне просто, ну, The Outer Worlds мне спадабаўся. Окей, калі ну, мне так, і шутэры падабаюцца. Типу, калі яны нармалёвыя.
Вось плюс яшчэ з элементамі нейкімі такого цікавага РПГ плюс гэты ўвесь гумар але ж Avowed ён будзе крыху больш сур'ёзным ну да ён просто у сусвеце Pillars of Eternity так таму там канешне больш эпіка і хуё-маё вось як кажуць я чакаю ад гэтага ведаеш як Skyrim у свеце Pillars of Eternity, але усе, хто кажуць, хто гулялі ў гэту гульню, кажуць, што гэта максімальна не The Elder Scrolls, гэта вось хутчэй, гэта The Outer Worlds у фэнтэзійным сеттингу. Але, можа быць, мне не зашоў Outer Worlds праз сеттинг. Магчыма. Таму я спадзяюся, што я пагуляю. Я не ведаю, ну вось я, калі глядзеў агляды, людзей, якія пагулялі некаторы час, яны казалі, што гэта добра, гэта дастаткова. Гэта, ну, тыпу, гэта не журналісты IGN, якія такія, бля, грошы занеслі. Гульня 10 з 10. Вось. А гэта вось, напрыклад, той жа самы, я не памятаю дакладна, як яго завуць, але гэта украінскі блогер. Вось. Ён гуляў, і ён казаў, тыпу, прышпільна. Ну, окей. Короче, чакаем. Трэба паглядзець, калі ён выходзіць. Мне падаецца 24 гэтага месяца. 18 студзеня. 18 лютага. Амаль. Праз 10 дзён выходзіць. Слухай, ну окей. Я набуду сабе геймпас заради гэтага. А я не. Я пачакаю. Ну, ці так, я просто пачакаю, пакуль з'явяцца агляды на яе нейкія. Мне геймпас трэба па іншай прычыне. Па-першае, скончыць сталкер другога. Вось, бо я такі... Ці я чакаю, пакуль будзе якая зніжка на сталкера. Вось, і набыць. Бо набываць гульню, якую я прайшоў на палову, мне падаецца, за поўны кошт, мне неяк уже, тыпу... Вось, таму пачакаю ці зніжкай, ці набуду просто геймпас, калі выйдзе Avowed і прайду нарэшце сталкера, магчыма нават пастрымлю, а потым буду гуляць у Avowed. Ну так. Вось неяк так. Я не ведаю, я хочу нейкую гульню, якая мяне зноў зацягне. Я сумую па такім гульням. Я таксама, я зараз займаюся тым, што шукаю яе. Вось я зараз... Ну слухай, праблема ж у тым, што калі ты будзеш шмат у гаўне якому лазіць, ты просто выгарыш. Я думаў, што я хачу паглядзець які-небудзь прышпільны там, можа, інді-праект. Ведаеш, там, на кшталт Балатра. Ці нешта вось такое. Таму я А я хочу паглядзець Дам-да-дам. Дам-да-дам? Гэта анімэ. Вось, якое стала, яно, типу, вельмі мега-супер паспяховае ў 2024 годзе. Але наколькі я памятаю, магчыма, яны ўжо гэта выправілі, на Анібелі ёсць пакуль толькі субтытры. Ну, так з субтытрамі таксама можна паглядзець. Дзядзька, ну, на маім тэлевізары глядзець субтытрамі ну так. Пакуты. Вось. Таму я чакаю, ці пакуль на Анібелі пачне выходзіць агучка, ці я проста гляджу, які гэты украінскі дубляж. Вось, і буду глядзець просто на украінском. Ну, так. Вось, неяк так. Тут яшчэ, так ведаеш, праскочыла Microsoft Game Pass, ён даражае, вось, таму што ў тых рэгіёнах, дзе праз які можа было раней набыць там на кшталт Бразіліі і гэтак далей, вось, там цяпер Game Pass каштуе столькі ж, колькі ў нас, гэта першае, а па-другое, па збегах... Пакуль яшчэ не каштуе, мне падаецца. Ну, яшчэ не каштуе, яны ўжо яны рыхтуюць павышэнне, і пры гэтым яны рыхтуюць павышэнне па ўсіх рэгіёнах. Пры гэтым яны ахуелі. Так, і пры гэтым яны хутчэй за ўсё не будуць паведамляць цябе пра павышэнне. То бок яны у цябе проста зменіцца кошт геймпасу. Там умоўна, зараз колькі ён каштуе? 11,99? Сколькі? 17, мне падаецца. 17? Окей, то мне здаецца, он будзе каштуе 27. Не, мне падаецца 22, які. Дайце 22. Ну, слухай, гэта ўжо такі даволі адчувальны адчувальны кошт. І ці ёсць альтэрнатыва? Альтэрнатывы пакуль няма. Пакуль. Ну, дзядзька, той же самы Spotify.
Ну так. Ну зноў такі, як мы і казалі, сервіс цябе падсаджвае на тое, што у яго вельмі зручна і ёсць усяго вельмі шмат, ты да яго звыкаеш, і потым ты такі, ну ведаеце, 22-25 еўра плаціць за сервіс у месяц ужо не так балюча. Я ўжо плачу. Давай, ну глядзі, сярэдні кошт гульні на дадзены момант будам браць тыпу AAA проект, гэта 60 еўра. Так. Пакуль хутка будзе 100, хутчэй за ўсё з выйсцем GTA 5. 100 хадзілі чуткі аб тым, што GTA 6 будзе 100 каштаваць, але і то яны такі зноў такі, чувак, GTA 5 калі выходзіла, калі ўсе каштавалі па 49,90 гульні, яна каштавала 70. Ну бо гэта, блядь, зараз усе гульні каштуюць па 70. Дзядзька, гэта Rockstar. Ну зноў такі, Rockstar задае планку, а далі за імі падцягваюцца ўсе. Ну так, але вон, гэтыя Ubisoft падцянуліся, як з Dragon Age. Хуэнна вам, блядь. Як там ён увогуле сябе адчувае? Ой, Ubisoft, якія Ubisoft? BioWare. Ну, у выніку, блядь, мінус палова штату. Или колькі там 100 чалавек, мінус за 100 чалавек. Як там справы з DLC по Dragon Age? Вау, так нечакана, такі добры клікбейт заставілі ў канцы. Хацелі раскрыць усё гэта ў DLC, дзякуй вялікі. Ну дык вось, аб чым гэта я? Так, Rockstar задае тренды туды-сюды, ведро вады, але калі ў цябе ёсць Game Pass за 20, условно, 25 еўра, і ты можаш амаль кожную гульню, якая будзе выходзіць новая, тыпу, пагуляць у яе. Калі што, 5-я GTA ёсць у Game Pass'е. Ці ўжо няма? Не, ўжо няма, ўжо выдалілі. Ну, была. Але была даволі працяглы час, мне здаецца, усе, хто хацеў прайсці, усе прайшлі. Ну, але добра, яна з'явілася праз 7 год. Яна столькі год таму выйшла, што, мне здаецца, усе, хто хацеў прайсці GTA 5, ужо усе павінны былі яе прайсці. Я яе на сваім ноутбуке праходзіў. Я ўвогуле ні разу ў жыцці не гуляў у GTA 5. Ай, ну... Это просто не маё і... Шэйм. Пахую. Это тое ж самае, як з Red Dead Redemption 2. Тыпу, усё яшчэ не Breath of the Wild. Это жарт тым, што Breath of the Wild натхняўся. Так. Окей, давай гэта... Просто, ну, ось, я аб тым, што прышпіл тым, што замест таго, каб тыпу, набываць гульню за поўны кошт, ты можаш зайсці і пагуляць у яе за 20 еўра. Яна табе наскучыла, ты яе выдаліў. Взяў іншую гульню. Ну так, такі падыход да геймпасу нават за 20 еўра нармальны. Таму можа і так. Галоўная навіна гэтага тыдня гэта тое, што Kingdoms Come 2 Deliverance выйшла. Kingdoms Come Deliverance 2 пераблытаў. Вось, у сярэднім атрымала 89 балаў на OpenCritic, хваляць свет, баявую сістэму, багі не хваляць, яны час ад часу застаюцца, але гульня, як кажуць, выйшла насамрэч рэальна добрай аптымізацыі, калі што яна запускаецца супакойна на відэакартах на там 7-8 гадовай даўніны. Вось, продажы просто як гарачыя піражкі, лям за першыя суткі, 1 лям, каб ты разумеў. Вось, і гэта вельмі клёва, і мне здаецца, Дэніел Вавра зараз такі глядзіць на BioWare і пытае, тыпу, як справы, блядь. Таму што, ну, тут трэба паказаць. Kingdom Come увогуле не гуляецца з ніякай павестачкай, тыпу, тое, за што гульню у першую гульню крытыкавалі, у другой гульне зараз усе яе за гэта хваляць, то бок гэта гістарычная даставернасць, гэта веральна добра прапрацаваная. Дзіўны, я памятаю, я бачу недзе. Казалі, што Інджых можа з гэтым, бля, з чуваком, якім ты ўвесь час цягаешся ў першай частцы. Пан Рацак. Так, з Рацкам пашпехцца. А, сур'ёзна? Ну, мне падаецца так, бо я бачу нейкае відэо. Слухай, што у гэтых людзей у 15 стагоддзі ў галаве? Ну, тыпу, магчыма, ўсё магчыма. Вось. Усе ў максімальным захапленні, я ўсё яшчэ не хачу аддаваць 70 еўра за яе, таму што я ведаю, што гэта гульня для мяне як праца. Ты у яе заходзіш і ты вось тыпу пакутуеш. Ну там кажуць, што ёсць вельмі дзіўныя моманты
у іх вельмі дзіўна пабудаваныя механікі. Напрыклад, выпадак, пра які я чуў, чувак прыводзіць іншага чувака, якога трэба за краты пасадзіць, ён яго прыводзіць у турму. Ён яго аддае, яго хваляць, скончваецца квест, але ў турме табе нельга знаходзіцца. І цябе саджаюць разам з гэтым чуваком. Вось, і ты такі пуп-пуп-пуп. Ці ёсць яшчэ адзін прышпіл. Калі ты робіш скриншот, пераходзіш у фотарэжым, пасля скриншоту іншых кажа, цудоўна атрымалася. Вось. А калі ты хочаш пайсці недзе па стэлсу і зрабіць фота, цябе спаляць. Так, цябе спаляць, бо іншых кажа, вельмі добра атрымалася, і ахарона такая, што? І вось такія вось дзіўныя моманты, і ты такі, бля. Ну, так, я веру ў тое, што Kingdom Come гэта адзін з галоўных прэтэндэнтаў на гульню года будзе. Як мінімум, ён патрапіць проста у гульні года. А я нават не памятаю, што яшчэ ў гэтым годзе павінна выйсці. Я таксама, чэсна кажучы. About, Doom, яшчэ не памятаю, што. Бля, выходзіць на Xbox Direct паказалі вельмі добрую, мне спадабалася, як яна выглядае, JRPG. І вось я не памятаю яе назвы, але яна выглядае не так, як усе JRPG, якія былі да гэтага. Яна не выглядае як тая ж самая персона ці яшчэ нешта. Вось. Я зараз скажу табе назву яе, падаецца. А можа і не скажу. Хутчэй за ўсё Saintfall, ці не Saintfall, ці Saintfall. Мне падаецца, там было нешта 33, бла-бла-бла. Expedition 33. Нават не чуў ніколі. Ну вось, можа зайсці, паглядзець, і яна выглядае вельмі прышпільна. Я вось зараз у чата GPT хочу спытаць, што увогуле выходзіць у гэтым, у 25-м годзе. Ну, глядзі, афіцыйна не перанесен Elder Scrolls 6. Вось, але хутчэй за ўсё ён перанесецца. Вось, напрыканцы года павінна выйсці GTA 6. Вось, таксама там можа яшчэ перанесціся. Вось, Fable 4. Вось. Спорна. Афіцыйнай даты выпуску няма, але таксама пакуль стаіць апошняя частка 25-го года. Вось. Star Wars Eclipse ад Quantic Dream. Вось. То бок інтэрактыўнае кіно, якое можа выйти ў 25-м. Хутчэй за ўсё я пагуляю. І Eval. Ухваляю. Вось. Гэта тое, што адказаў чат GPT. Просто ідзіце паглядзіце відэа ў Руді, ён там выпускаў відэа пра гульні, якія выйдуць у 25-м годзе. О, да. Ці што там, спасылачку, спадзяюся, не забудем заставіць. Забудем. Цікава тое, што Вавра прыйшоў у адзін з падкастаў, вось, і ён сказаў вельмі прышпільную верш пра тое, што у КЦД2 зараз столькі ж кат-сцэн, колькі і ў Death Stranding, але з бюджэтам у 5 разоў менш. Вось. Дарэчы, усе вельмі моцна хваляць графіку у КЦД2, як і ў свой момант у Death Stranding. Гэта ўсё, слухай, яны, канешне, зараз сябе адчуваюць пераможцамі. Ніхто не верыў у першы КЦД, яны пайшлі на Kickstarter. Гэта тое ж самае, што было з... не, добра, гэта не тое ж самае, што было з CD Projekt. Зусім не тое ж самае. Ну, апошняе, чаму? Слухай, з Phantom Liberty, мне падаецца. Ну, слухай, так, яны але там яны не ў такім, канешне, кепскім стане выпускалі. Ну, так. Нават першы КЦД, ён не быў настолькі херовым стане, яго можна было нармальна прайсці ўсё яшчэ. Калі што, калі вы лічыце, што Кіберпанк гэта лагадром... Не, уже давно не. Уже давно не. Можете ісці, праходзіць, насалоджвацца гульнёй, гэта прышпіл 10 з 10. Трэба перапрайсці. Вось, дарэчы, магчыма, тое, што я б хацеў паспрабаваць прайсці Кіберпанк зараз з Phantom Liberty. Я просто паглядзеў 10 разоў сюжэт ягоны, і, мне не зусім цікава.
Але ты калісьці казаў, што нават калі ты ведаеш спойлеры ад гэтага ад кіберпанку ўсё роўна гуляць прышпільна. Так. Ну тады нормально. Я яго хочу зараз наново прайсці. О, я дарэчы прыдумаў як бо я ж яго праходзіў на Series S, а що не Series X. І значна ён будзе выглядаць прыгажэйшы яшчэ прыгажэй, чым было. Добренько. То магчыма, можа нават сёння пагуляю. Не ведаю, што табе на гэта сказаць. Поспеху. Вось. Неяк так, што яшчэ Capcom абвясціла свае новыя праекты, гэта там Анимушу яны выпусцяць, Monster Hunter Wild яны выпусцяць, свае файтингі таксама яны выпусцяць. Калі вы аматар Capcom, то наперад. Так, я просто калі дадаваў гэтую навіну у спіс таго, што мы абмяркоўваем, я спадзяваўся на тое, што ты ж, здаецца, праходзіў гэты Monster Hunter World. Ну так, і я, канешне, такі тыпу, можа нешта скажа, можа нешта не, але... Слухай, Monster Hunter, выходзіш на паляванне, палюеш на монстра. Кожны выхад гэта нейкая такая новая сітуацыя, бо маленькая экспедыцыя. Так. Гэта кожны раз нешта па-новаму, але за 20 гадзін, якія я нагуляў, я не змог асвоіць сваю зброю до конца. Была такая ММО-гульня Dauntless, якая гэта ж цалкам бясплатны Monster Hunter. Так. Яна вельмі моцна хайпавала ў пэўны момант, а потым вось зараз яны звальняюць распрацоўшчыкаў і іх усё кепска. Таму не ведаю, калі вы гулялі ў Dauntless, можете зайсці паглядзець, наколькі там херовы, і адпісацца пасля этого. У плане нам, што не трэба спампоўваць Dauntless. Вось ты кажаш, што хочацца, каб зноў нейкая гульня захапіла, а я вось хацеў бы, каб мяне захапіла нейкая ММО-гульня. Нешта вось такое. World of Warcraft. Не, гэта ўжо настолькі 10 разоў закрытая для мяне кніга, што ніяк не хочацца. Слухай, дзядзька, апошняя моя ММО гульня, якую я гуляў, гэта была Throne and Liberty. І ў выніку ты з яе сышоў праз месяц. У выніку я з яе сышоў праз месяц. Мне падаецца нават хутчэй, бо гэтая дроч мяне просто... Я яе спампаваў і такі, гэта типічная карэйская грындзелка. Так гэта трэцяя лінейка. Вось, таму я, канешне, гэта... літаральна трэцяя лінейка. Просто у лінейку другую было рэальна прышпільна гуляць, як і ў World of Warcraft, дарэчы, таму што ў цябе там заўжды была свая тусоўка. У цябе сябры, аднакласнікі гулялі. Ты ж быў адзін. Ва што? У World of Warcraft. Нет, я не быў адзін. У мяне чувак з майго двара, двое чувакоў з майго двара гралі. Бач, а я пачынаў адзін. І ў выніку ты знайшоў там сабе тусоўку нейкую? Не, ты адзін гуляў увесь час, не было ні гільды, нічога. Як ты вытрымаў? Я просто мне без гэтага ММО для мяне не маюць сэнсу. Не ведаю, мне нармалёва было. Добра, давай вось прадапошняя навіна пра нашага гульнявага блоку. Гэта Nintendo упершыню, здаецца, у жыцці прайграла суд за Супер Марыо. Вось. Зараз Супер Марыо гэта не толькі Супер Марыо вадаправодчык, а яшчэ і супермаркет у Коста-Рыцы. Вось, брэнд захаваў усё сваё, даказаўшы, што ён не названы у гонару кіраўніка Марыо. Так, супер, бо гэта супермаркет, а Марыо гэта ўладальнік крамы. Так, вось. Таму верым у іх, вось, хоць нехта нагнуў Nintendo, але пра гэту навіну забылі на наступны дзень. Так. Таму, божухна, гэта яны знайшлі, маленькі супермаркет у Коста-Рыцы, даебались для чалавека, якога сапраўды заклічуць Марыо. Гэта ж не ў гэтым праблема. Праблема ў тым, што яны запатэнтавалі, як я разумею. І яны зарэгістравалі брэнд. Вось, але гэты брэнд неразрыўна сувязаны з тым, як Супер Марыо выглядае. Не. Вось, бляха, цікава, а вось можа кіраўнік гэтага супермаркета, ён, ведаеш, сапраўды такі нізенькі ў смешнай шапцы і з вусамі. У мяне на працы такі працуе. Марыо! Я яго называю Марыо. Карацей, што яшчэ здарылася? Цяпер вы можете зайсці ў Baldur's Gate, убіць Belarusian language, можете убіць Belarusian language,
Вось і прямо внутры гульні, але выключна на ПК, спампаваць мод на беларускую мову у Baldur's Gate 3. так. Калі вы яшчэ не гулялі ў Baldur's Gate 3, бля, ідзіце гуляйце. Гэта 10 з 10. У мяне кожная Гульня году. Гульня году, дарэчы. У мяне кожная гульня, про якую я сёння кажу, гэта у мяне 10. Не, ну слухай, для мяне яны сапраўды 10 з 10. Што Disco Elysium, што Baldur's Gate, што Dragon's Dogma другая, што Cyberpunk, што RDR. Гэта цуд, гэта, я просто у ахере ад таго, што дзеці зараз, пачынаюць свой гульнявы шлях з такіх праектаў. Тыпу, у мяне праекты быў першы, дзе трэба там авец ебаць. Ты памятаеш гэтую? Шипс. Так. Я памятаю. Не, у нас просто во дворе было шмат авец. Да, бля. Вось, ёсць шансы, што пераклад патрапіць не толькі на ПК, але яшчэ і на кансолі, там трэба... Так, але дзеля гэтага вам трэба пайсці і падпісаць петыцыю. Да, прагаласаваць за гэта, і тады сапраўды... на мод. Да, і наколькі я памятаю, нават апошні патч перакладзены на беларускую мову. Ну, слухай, праблема ў тым, што гэты патч, ён жа выйшаў літаральна на днях. Вось, і ці паспеў наш Трасянку з яго перакласці, трэба будзе ў яго спытаць. Ну, добра. Прям зараз. Добра, не. Вось там, ось я заходжу, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Чаму не... я не туды зайшоў. Спасылка на мадыфікацыю. Так, калі я там не ўбачу больш за 3 каментары. Пам-пам-пам. Апісання. Ага. 4 каментары. Цудоўна. Карацей, ідзіце, падпісвайцеся. І нават калі вы не гуляеце, просто ідзіце, падпішыце, вам што цяжка, блин. Вось. Для добрай справы, чаму бы і не. Так, каментары такія прышпільныя. Той другі з ПГ напісаў: Вінкі, спіш? Потым напісаў: дакладна не Вадзім. Ніколі не чуў пра гэтую гульню, даведаўся пра яе што? Блядь, гэта ў мяне перакладчык спрацаваў. Я не разумеў. Карацей, ніколі не чуў пра гэтую гульню, даведаўся пра яе выключна дзякуючы перакладу на беларускую мову. Вялікую дзякую аўтару. Спадзяюся, што ў яго ўсё добра. Хай у яго будзе ўсё добра. Вось, які прыемны каментар. Які мілы каментар, сапраўды. Заставіў дакладна не Вадзім. Вось. Потым карыстальнік гэта не Віталий дадаў: конечно, ошибок достаточно, хотя бы не позорили родной язык. Я всю жизнь разговариваю на белорусском языке, но такое впервые вижу. Ну ты говноед, докладно не Віталь. Вось. Мне нахуй нечага дадаць. Няхай струкі смокчуць і ўсё, блядь. Бля, пиздец, ніхто не выкупае гэтай хуйні ці што? Ну ты сур'ёзна? Не. Першы каментар ад карыстальніка, той другі з ПГ. Ну. Другі каментар ад карыстальніка: дакладна не Вадзім. Боже. Трэці каментар ад карыстальніка: гэта не Віталь. Боже. Я просто пасярод ночы сядзеў і 3 аккаунты ствараў. Я нават імёны не заўважыў, калі ты называў. Добра. Ну вось. З гульнямі крыху скончылі, таму давай крышачку пра кіно і серыялы. Па-першае, мы на тым выпуску размаўлялі пра тое, што перазапускаюць факультэт. Вось. Зараз з'явілася навіна пра тое, што Hulu рыхтуе новую Баффі. Калі вы памятаеце, Баффі гэта секс-сімвол пачатку 2000-х, гэта быў серыял пра вампіраў. Вось, у праекце ўдзельнічае Сара Мішель. Гэта Сара Мішель Келлер. Вось. Гэта тая самая Баффі. Што? Вось. Але яна будзе без свайго напарніка, я не памятаю, каго клікалі. Вось. Ён не глядзеў. Што? Я ніколі не глядзеў. Ты ніколі не глядзеў Баффі? Божухна. У Баффі самы ахуенны саундтрэк, які толькі існуе зараз. Самый ахуенный ост, які існуе, гэта Хелсінг. Но я слышу нихуя. Не слышишь? Не. Тогда хер. Думаю, гэта... Ну, короче, ост Баффі мяне прымушаў гэта глядзець серыі Баффі. Таму што ост быў спачатку і напрыканцы, калі тытр паказвалі. Нічога не хочу сказаць. У гэтым плане я свае спадзяванні на Hulu ніякіх спадзяваннях у іх не ўкладаю, таму што
рэзапуск Баффі. Па-першае, серыял, канешне, культавы, але не настолькі, каб я па ім сумаваў і глядзеў яго на новы перад тым, каб паглядзець працяг. Ну, я нешта гляджу, но гэта типікал серыял 96-го. Ну так. Он, чувак, гэта адзін з такіх вось першых моладзевых серыялаў вось на кшталт. Но гэта не было як... Гэта не было як супернатурал, гэта было хутчэй як... Супергей. Не, гэта вось хутчэй як божухна, як які-небудзь Уэнсдэй успрымаўся. То бок гэта не ўспрымалася як нешта страшнае ці крыповае. Гэта было вось нешта такое, што ва што можна было заліпнуць. Таму Баффі, як бы і няхай. Гэта нешта было кшталту гэтых чарадзеек? Не. Это ўсё ж такі, гэта не было настолькі арыентавана на дзіцячую аўдыторыю. Гэта было арыентавана хутчэй... Які момант чарадзейкі, на дзіцячую аўдыторыю у тебе арыентавана? Ты маеш на ўвазе чарадзейкі, які Witch? Я не пра мультфільм. Я пра 3 сестёр гэтых. Я не ведаю, пра што ты кажаш. Да як так? Блядь, чаму Witch? Карацей, хто памятае серыял пра 3 сестёр, якія ўвесь час, то паміралі, то не паміралі, у іх яшчэ ім анёл дапамагаў, і адна з іх замуціла. Я ўвогуле ўпершыню чую так. Ай, ты ведаеш, ты... Дзённік вампіра? Не. Волчонок. Не. Я ніколі нават у жыцці не глядзеў і не вельмі там я не глядзеў. Пры мне адзін раз глядзелі вось якраз такі дзённікі вампіраў. Я паглядзеў колькі на іх весці буду? Першую серыю ці нешта накшталт таго, я такі, і ўсё, нахер не трэба. Я хочу смактаць стру. Ну так. Фін Вулхард хоча сыграць Кратаса. Гэта што памятаеце, вось ты самы галоўны актор са Stranger Things, які муціў з Eleven, вось, і ён хоча згуляць Кратаса, вось, таго самага намацаванага чувака. Вось, чувак просто не разумее, колькі яму прыйдзецца курсіць для ролі Кратаса. Ну, а Крістіан Бейл жа змог, ён і для Бэтмена набраў, а потым ён для рок-н-рольшчыка скінуў. Таму я не кажу, што гэта цалкам немагчыма. Я кажу, што чувак не разумее, колькі яму прыйдзецца курсіць. А і Крістіан Бейл, ёбнуты, так, крышачку. Сапраўды у мужика там нешта, там жа у яго сістэма Станіслаўскага і гэтак далей. Слухай, у Крістіана Бейла, мне падаецца, у яго дысцыпліна пиздец просто на ўзроўні. Так. Вось, бо я калі глядзеў амерыканскага вандала, ці як ён называецца? Мне падаецца, амерыканскі вандал. Гэты адтуль яшчэ мемныя моманты. Да што ты, блядь, такое нясеш? Гэта не амерыканскі вандал, гэта банды Нью-Йорка? Якія банды Нью-Йорка, блядь? Я ўжо не памятаю. А амерыканскі псіхапат. Амерыканскі псіхапат, так. Вось, я калі яго глядзеў, такі, мужик, тебе форму, конечно. Ну так. Вось. Та з банд Нью-Йорка просто іншы мем з ім ёсць. Можа, это Крістіан Бейл? Не ведаю, у мяне такі бандох. Так. Я не памыліўся. Там ёсць Крістіан Бейл, яго няма. Бля, адкуль гэты мем, да што ты такое несёш? Гэта нешта з фільма Таранціна, вроде, як. Банды Нью-Йорка, да, усё верно. Я загуглю. Просто чувак, мне здаецца, не разумее, з чым яму прыйдзецца сутолкнуцца, і калі ён яму прыйдзецца, то магчыма... Дядька, ёсць CGI? Есть CGI, па-першае, а па-другое, слухай, мы не ведаем, якая у яго самадысцыпліна. Можа, ён сапраўды таксама такі ж ёбнуты. Ты не можаш гэтага ведаць. Я не магу гэтага ведаць, але мне падаецца, што гэтыя ўсе моладзевыя акторы, яны ж прям такія пуські-пуські. Пуські-пуські. Магчыма. Галоўны срач гэтага тыдня ўсё ж такі забрала не гэтая навіна, забраў Марвел, які паказаў тызер фантастычнай чацвёркі. Вось фільм выйдзе ў ліпені 25-го. Галоўныя ролі граюць Педро Паскаль, куды ж у 25-м годзе без яго. Педро. Так, Ванесса Кірбі, Джо Куін і Эба Мос Бакра. Слухай,
Дарэчы, вось акторскі состав вельмі добры. Я нічога не Мне кажу, спадабалася. слухай, я з задавальненнем наверх яшчэ фантастычную чацвёрку пагляджу. Мне вельмі падабаліся. Фантастычная чацвёрка — гэта коміксы, якія я чытаў і не пакутаваў ад гэтага. Гэта мультсерыялы, якія глядзеў у дзяцінстве з велічэзным задавальненнем. Вось. І не зараз... пакутаваў ад гэтага. Што? І не пакутаваў ад гэтага. Так, вось. І зараз яны выпускаюць фільм, і іх ужо абвінавацілі, што для постэраў яны выкарыстоўвалі шыі, вось. І я сапраўды, калі пісаў гэтую навіну і посціў першы гікаўскі, там сапраўды вось тіпікал, артефакты і шыі. Гэць. Вось. Фішка ў тым, што яны генеравалі, ведаеш, тыпу галоўныя аб'екты, а потом іх змяшчалі і стаўлялі як маленькія аб'екты. Але калі прыглядзецца, там вельмі шмат мелкіх артефактаў, асабліва калі там паглядзець на машыны, паглядзець на людзей ззаді, ну тыпу вось там, напрыклад, у іх ёсць постер пры ланчы, дзе дзеці маленькія, вось. І там можна на заднім плане паглядзець у блюры, у расфокусе знаходзяцца дзве жанчыны, у адной з іх няма носу. Ну вось я на дадзены момант гляжу на постер, і я не заўважыў спачатку, але вось я толькі яго адчыніў, і тут две жанчыны з адзінакавымі ліцамі. Ну так, тут час ад часу вельмі шмат усяго, вось, напрыклад, калі прыглядзецца, вось адкрый постер, дзе вельмі шмат людзей здымаюць на камеры. Ну так, вось я пра гэты постер кажу, бо вось бачыш, там дзе камера, справа жанчына ў акулярах. Так. Зараз крыху вышэй і лева. Гэта яна ж. Дакладна, рэальна яна ж. Вось прям пад рукой. Да, дакладна. І калі ты ззадзі там паглядзіш, там таксама там нешта ўвогуле адбываецца ў людзей з рукамі дзіўнае. Вось, таму так штучны інтэлект выкарыстоўвалі. Вось, кепска гэта ці не кепска, гэта я сказаць не магу, таму што для мяне я нічога ў штучным інтэлекце не бачу. Ну, дядька, у тебе выходзіць фільм, на якім ты хочаш забраць касу, і пры гэтым ты не можаш патраціцца, на нармальных... Ну, тыпу, тут справа ў тым, што дызайнер, які рабіў гэты баннер, ён мог гэта прыбраць. Ён мог проста гэта ўсё пазамяняць, і нічога не было. Не было б заўважна. Вось, праблема Марвела ў тым, што яны, тыпу, нават хутчэй за ўсё, калі ім прыслалі... Да, заходнікі гэтага постера, яны нават не паглядзелі на тое, што увогуле там у іх адбываюцца. У вас вось адзін з галоўных кадраў, дзе вось людзі чаму азіатка з глазамі заплюшчанымі? Вось, ну добра. Ці яны не заплюшчаныя? Ну тут яна азіатка. Кароч, з тым, што постер зроблены, чувака, 3. З тым, што постер зроблены на ад'ебісь, я згодзін. Постеры усе. Тыпу на кожным з іх бачна гэтая херня. Две аднолькавыя жанчыны. Да і херзы, божахна. Але пры гэтым сам трэйлер выглядае прышпільна. Так, фантастычную чацвёрку чакаю, Педра Паскаля чакаем у галоўнай ролі і ўсё вось гэта. Таму неяк вось так. Жесть, конечно. І яшчэ мы казалі ў участкі для Патрыёна, Пол Атрейдас хоча сыграць Думгая. Дзеці звар'яцелі. Калі хацеце, то там снизу спасылачка, заносіце грошыкі, элітарная суполачка, элітарная частка. У нас нават адзін падписчык з'явіўся пасля апошняга выпуску. Вісгара. Давай нормально запишем, потому что обрываться вельмі моцна будзем. Дзякуй, што паглядзелі наш выпуск. Мне просто сказали, что я у минулый раз... я зламаў крепеж. Что я у минулый раз захерачыў развітанне. Так. Вось, таму у гэты раз я зраблю тое ж самае. Усім пока.